Хтосьці кансультуецца з валеолагам па пытанням рацыянальнага харчавання і вымярае ціск, а хтосьці прыйшоў на прыём да гінеколага, а потым наведаў псіхолага. Усё гэта ў адным месцы ў медыка-генетычным цэнтры Брэсцкага абласнога радзільнага дома. Тут напярэдадні прайшла акцыя, прымеркаваная да Дня маці. Нашим центром генэпидемиологии, специалистами нашего центра, совместно со специалистами медико-генетического центра организовано такое небольшое мероприятие, которое позволит сегодня всем, кто пожелает это, измерить артериальное давление, узнать свой индекс массы тела. Женщины хотели, скажем, узнать свое актуальное эмоциональное состояние. Вот. Мы использовали тест Люшера. Были даны, скажем, какие-то разъяснения, рекомендации. Спецыялістамі медыка-генетычнага цэнтра надаецца асаблівая ўвага пытанням захавання рэпрадуктыўнага здароўя, бо праблема бясплоддзя застаецца актуальнай як для нашай вобласці, так і для рэспублікі ў цэлым. Па статыстыцы, кожная пятая-шостая пара сутыкаецца з гэтай праблемай. Согласно данным ВОЗ, когда уровень бесплодия превышает 15%, это уже критично в целом для нации. Вот, к сожалению, мы уже к этому уровню приближаемся. Но хочу сказать, что не понимают еще полностью люди о том, что сидеть с этой проблемой не надо дома. Сидеть и ждать, когда все само разрешится. Потому что в лечении, в ликвидации данной проблемы, в лечении бесплодия фактор времени не на стороне выжидающей семейной пары. Захаванне рэпрадуктыўнага і псіхічнага здароўя – галоўная мэта акцыі. Медыкі не перастаюць паўтараць: своечасовае наведванне ўрача – залог паспяховага выздараўлення. Анастасія Цыкун, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».